Вітанкі, сябры! Сёння запрашаем вас на востраў Усідом, у невялічкі паход уздоўж Балтыйскага мора. Наш маршрут пачынаецца з горада Хелінгсдорф і будзе цягнуцца ўздоўж берага Балтыйскага мора, або, як яго называюць немцы, Остзее, усходняе мора. Але перад тым, як пайсці ў шлях, возьмем мясцовую каву і зойдзем у адно незвычайнае месца – Баумвімфельфат, што можна перакласці як «дарога над вяршынямі дрэў». Дарога працягласцю амаль 1,5 кіламетра праходзіць на вышыні да 23 метраў. Увесь маршрут – гэта плаўны пандус, таму ён падыходзіць для людзей з каляскамі, роварамі і паходнымі заплечнікамі. А для дзяцей месцамі ёсць участкі з невялікімі перашкодамі. Безумоўна, мы іх таксама не абмінулі. Усяго ў Нямецчыне 23 такія пабудовы, але... Мы зараз ідзем па дарозе ў першым Еўропе комплексе спецыяльным, які аб'ядноўвае мора, марское паветра і лес, дрэвы, тут дыхаеш паветрам. Дапамагае вылечыць усе хваробы, якія толькі могуць быць. Гэта так званая green pharmacy. Мало таго, што мы на вышыні і амаль у вярхушках дрэў. Да. Вельмі прыгожа, яшчэ і гэта вельмі здорава. Назіральная пляцоўка на вышыні 33 метры – гэта фінальная кропка маршруту. І яна, безумоўна, не горш за сам маршрут. І вось нарэшце мы адпраўляемся ў паход. Важна адзначыць, што асноўны маршрут са зручнай сцежкай праходзіць побач з пляжам. Але мы не шукаем лёгкіх шляхоў. Ідзём непасрэдна па пляжы, бліжэй да мора. Пачынаецца вельмі цікавы пляж, таму што з левага боку больш няма ніякага горада, проста сцяна, дрэвы і такі трохі цікаваты пляж. Карацей кажучы, мы сёння прайшлі палову маршрута, в принципе, такое, который мы запланавалі на 4 дні. Знайшлі кемпінг, Лена вось ужо пачала займацца справай. Было складана, плечы баляць, ногі баляць. Мы задаволеныя, прыгожы маршрут, трэба ставіць палатку.
О, ви! Цынавец – фінальны горад на нашым маршруце. Як і большасць гарадоў уздоўж узбярэжжа, гэта тыповы нямецкі курорт для пенсіянераў. Але, шчыра кажучы, нам там было вельмі камфортна. Мы абсалютна ўпісаліся і ў атмасферу, і ў душэўны стан. Што да самого горада, тут можна ўбачыць вось такую скульптуру, а яшчэ нельга абмінуць ліфт-кафэ. Даволі незвычайнае месца і без сумневу цікавы досвед. Калі відэа вам спадабалася, падтрымайце яго падабайкай і падпішыцеся на канал. Дзякуй, што былі з намі. Да новых падарожжаў!